Дарэчы, кіраваць моладзь Мінчыны можа не толькі легкавікамі. Трэцякурснік Смілавіцкага сельскагаспадарчага ліцэя Павел Хмельніцкі стаў абсалютным чэмпіёнам нацыянальнага конкурса прафесійнага майстэрства World Skills. Перамогу хлопец атрымаў у новай намінацыі тэхнічная эксплуатацыя сельскагаспадарчых машын. У свае 17 гадоў Павел бездакорна асвоіў кіраванне палявой тэхнікай. Здесь как-то интерес был к технике. Покрутить что-то как-то, посмотреть что-то, поездить. Планирую поступать дальше в Белорусский аграрно-технический университет. Именно от профессиональной ориентации, как молодой человек выберет жизненный путь, так и сложится его дальнейшая судьба. А судьба каждого человека – это судьба страны. Поэтому вот такие конкурсы международные, как World Skills, они призваны популяризировать профессии рабочие, показать молодежи, где можно работать, как вообще выглядит эта профессия. Ліцэісты ўжо прадказваюць вялікую будучыню. Акрамя вучобы і працы ў полі, хлопец рыхтуецца да сусветнага этапу чэмпіяната World Skills, які адбудзецца ў наступным годзе ў Казані.